Вітаю, шановне господарство! У нас уже зима. Ось бачите, яка пригожость. Уже кругом все белое. И мы за Ливкой. И Шелли. Шелли, покажись, где ты там. Шелли, покажись. Шелли. Ну, повитайся, господар. Вот. Вот. Ось. Идем на спацир. Поглядим, что тут у нас робится у нашей вёсцы. Ось, тому, коли вам цікаво, пошли разом поспацыруем по этой его белой пригожости. Вы гляньте, какая милота. Коли цікаво, пошли разом. Пошли. Аднойчы, амаль год таму, мы адмовіліся ад жыцця ў горадзе і пераехалі жыць у польскую вёску. Ну бо чалавек створаны для жыцця ў прыродзе з сапраўднымі палямі, лясамі, рэкамі. А сённяшняя польская вёска – гэта яшчэ і камфорт. Гэта значыць, што жыццё ў польскай вёсцы ў бытавым плане зусім не адрозніваецца ад жыцця ў горадзе. Ну ты шукаешь нам что? Навалило. Ой, давно такого не было. Насамрэч мы як пераехалі сюды, то снег я, бачу рэдка. Такое тут бывае дзесьці так у студзені. Можа на які тыдзень, як максімум на 2. У Беларусі мы жылі ў вялікім горадзе. Але кожны уікенд, калі яшчэ вучыліся там, напрыклад, у школе ці ў універсітэтах, заўсёды на вакацыі з'язджалі да бабуляў і дзядуляў. Заўсёды вёска нас прыцягвала. І самыя лепшыя часы свайго жыцця, як я кажу, вакацыі, вікенды, мы праводзілі ў вёсцы з нашымі сябрамі, у бабуляў і дзядуляў. І вось у нашай Аліўцы мы таксама прывілі любоў да вёскі да такой ступені, што пераехаўшы ў Польшчу, вырашылі ладзіць сваё жыццё у польскай вёсцы і думаць толькі ў гэтым напрамку. Пра плюсы жыцця ў вёсцы, менавіта ў польскай вёсцы, я ўвесь час распавядаю ў сваіх відэа. Калі вы яшчэ не падпісаны на мой канал, прапаную падпісацца і глядзець мае відэа рэгулярна. А сёння я хачу паразмаўляць з дачкой, з Аліўкай і ўдакладніць у яе, як жа менавіта ёй жывецца ў польскай вёсцы. Оливочка, амаль год мы ўжо жывём у польскай вёсцы пасля таго, як пераехалі з Гданьску. Скажи, калі ласка, подзяліся са мной і з маімі подписчиками, з моими глядачами. Расскажи, ці падабаецца табе жыццё на вёсцы? На мою думку, жыццё ў польскай вёсцы не моцна адрозніваецца ад жыцця ў горадзе. Мне падабаецца. Я люблю цішыню, спакой і прыроду. Магчыма, аматарам тусовак і зносін з людзьмі можа не падабацца, бо, канешне, усяго гэтага ў вёсцы няма. Але тым не менш аўтобусы ходзяць, таму калі сапраўды хочацца выехаць, калі ласка. Яшчэ такое пытанне, Аліўка. Вось мы жывём у вёсцы. А дзе ты вучышся? Адкажы маім гледачам. Я вучуся ў ліцэі, 15 кілометраў езды ад нашага дома, ад нашай вёскі. А як ты даязджаеш менавіта да ліцэя? Раніца мяне адвозіць тата, а дадому я ўжо вяртаюся сама на аўтобусе. Вяртаюся я каля 20-30 хвілін. Мой аўтобус едзе 2-3 раза ў гадзіну. Можа, ты аб чымсьці шкадуеш? Можа, шкадуеш аб такім нашым рашэнні пераехаць у вёску? Не, я зусім не шкадую, потому што калі мы выбіралі, дзе жыць, я была адна з першых, хто настойваў жыць у вёсцы. Найбольшую частку свайго жыцця я жыла ў горадзе, мяне заўсёды цягнула на лецішча, да бабулі і проста на прыроду. Аліўка, вялікі табе дзякую за тое, што ты падзялілася сваім меркаваннем на конт жыцця ў вёсцы. Дзякуй табе вялікі. Подписывайтесь и ставьте подавайку. Яшчэ прапаную таксама падпісацца на канал Алівія К. Спасылка будзе ў апісанні і ў правым верхнім куце. Таксама напішыце, калі ласка, ў каментарах, а як вы ставіцеся да жыцця ў вёсцы. Таксама не забудзьцеся паставіць падабайку.